Мольбы пакорна нашы нясём. Хоць мы і вельмі грэшны, аднак жа шчыра Табе мы чэсць аддаём. Не выпускай жа Ты з ласкі нас, будзь паратункам у кожны час. Езус, ад сэрца найбольшы скарб наш, будзь міласэрны да грэшных нас. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. У светлым воблаку з'явіўся Дух Святы, і пачуўся голас Айца: «Гэта Сын мой умілаваны, якога ўпадабаў я, яго слухайце». Сёння адзначаем свята Перамянення Пана. Просім, каб наша сэрца заўсёды перамянялася няспынна, і каб заўсёды кожны з нас разам з Езусам ішоў да святасці. Гэтую святую імшу ахвяруем ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаныя перад святой імшой, даручаючы Божай міласэрнасці. Перапросім Бога за ўсе нашы грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу. А на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Ласкавы Ойча, у слаўным перамяненні Твайго Адзінароднага Сына, Ты пацвердзіў таямніцы нашай веры сведчаннем Майсея і Іллі. І паказаў хвалу, якая нас, Тваіх усыноўленых дзяцей, чакае. Учыні, каб мы заўсёды слухаліся Твайго ўмілаванага Сына і разам з Ім маглі атрымаць вечную спадчыну, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Першае чытанне. Адзенне ягонае было белае, як снег. Чытанне кнігі прарока Даніэля. Я бачыў, як ставілі троны, і Старадаўні сеў. Адзенне ягонае было белае, як снег, а валасы на галаве ягонай, як чыстая воўна. Трон ягоны быў як полымя агню, а колы, як палаючы агонь. Вогненная рака разлівалася і выцякала ад яго. Тысячы тысячаў служылі яму, і 10 000 дзесяткаў тысяч стаялі перад ім. Суд сеў, і разгарнуліся кнігі. Бачыў я ў начных візіях. Вось разам з аблокамі нябеснымі ішоў нібы Сын Чалавечы. Наблізіўся ён да Старадаўняга і быў падведзены да яго. І дадзена яму была ўлада, і гонар, і валадарства. І ўсе народы, плямёны і мовы служылі яму. Улада ягоная, вечная ўлада, якая не адымецца, і валадарства ягонае не будзе знішчана. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан Найвышэйшы валадарыць на ўсёй зямлі. Пан Найвышэйшы валадарыць на ўсёй зямлі. Пан валадарыць, няхай радуецца зямля, няхай весяляцца шматлікія выспы, воблака і цемра вакол яго, справядлівасць і права аснова ягонага трону. Пан Найвышэйшы валадарыць на ўсёй зямлі. Горы яго, як воск, растопяцца перад абліччам Пана, перад абліччам Пана ўсёй зямлі. Нябёсы абвешчаць яго справядлівасць, і ўсе народы бачаць ягоную славу. Пан Найвышэйшы валадарыць на ўсёй зямлі. Бо Ты, Пане Найвышэйшы, на ўсёй зямлі, вельмі ўзвялічаны над усімі багамі. Пан Найвышэйшы валадарыць на ўсёй зямлі. Чытанне другога паслання святога апостала Пятра. Умілаваныя, мы далі вам спазнаць моц і прыйсце нашага Пана Езуса Хрыста, не ідучы за мудра складзенымі байкамі, але будучы відавочцамі ягонай велічы. Ён атрымаў ад Бога Айца пашану і славу, калі ад велічнай славы да яго сышоў такі голас: «Гэта мой сын умілаваны, якога я ўпадабаў». І мы самі чулі, як гэты голас даносіўся з неба, калі былі з ім на святой гары. Да таго ж у нас ёсць мацнейшае прароцкае слова. І вы добра зробіце, калі будзеце трываць пры ім, як пры лямпе, што свеціць у цёмным месцы, пакуль не пачне світаць дзень і зараніца не ўзыдзе ў сэрцах вашых. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Гэта Сын мой умілаваны, якога я ўпадабаў, яго слухайце. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час Езус узяў Пятра, Якуба і Яна і павёў на высокую гару, асобна іх адных, і перамяніўся перад імі. Адзенне ягонае сталася бліскучым і вельмі белым, як ніводзін валюшнік на зямлі не можа выбеліць. І аб'явіўся ім Ілля з Майсеем, і гутарылі з Езусам. І на гэта Пётр сказаў Езусу: «Раббі, добра нам тут быць, таму зробім тры шатры: адзін табе, адзін Майсею і адзін Іллі». Бо не ведаў, што сказаць, таму што яны спалохаліся. І з'явілася воблака, якое закрыла іх, і з воблака пачуўся голас: «Гэта Сын мой умілаваны, яго слухайце». І адразу, калі яны агледзеліся навокал, ужо нікога не ўбачылі, апроч аднаго Езуса. Калі сыходзілі яны з гары, загадаў ім нікому не казаць, што яны бачылі, пакуль Сын Чалавечы не ўваскрэсне з мёртвых. І захавалі наказ, разважаючы між сабою, што значыць уваскрэснуць. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Перад хвілінай у Евангеллі чуем аб гэтай цудоўнай падзеі, якая адбылася у жыцці Пятра, Якуба і Яна, як яны сталі сведкамі цудоўнай рэчы, калі Езус у іх прысутнасці перамяніўся на высокай гары. Гэта таямніца сапраўды. Над ёй мы разважаем, калі адмаўляем маўчанец. І сёння здаецца пытанне, а на што гэта было? Перадусім гэта было патрэбна для апосталаў, найбліжэйшых, хто быў блізка Езуса. Бо, як бачым далей, Езус сказаў аб гэтым не гаварыць, пакуль ён не ўваскрэсне. Ён сёння аб'яўляецца і паказвае сваю постаць, паказвае гэтую постаць сваім апосталам, каб перадусім іх узмацніць, каб стаць для іх асаблівым знакам, каб стала гэта падзея асаблівым знакам у іх жыцці, каб верылі асаблівым чынам у тыя цяжкасці, якія іх спаткаюць, перадусім звязаныя са смерцю Езуса Хрыста на крыжы, і таксама звязаныя з тым страхам, які іх чакае, каб яны яшчэ больш паверылі, каб яны пачулі перадусім голас Бога, які сказаў з неба: «Гэта Сын мой умілаваны, яго слухайце». І гледзячы на сённяшнюю Евангелію, сапраўды, мы павінны яшчэ мацней усвядоміць, што мы таксама ў нашым жыцці патрабуем гэтага перамянення і патрабуем няспыннага перамянення, бо патрабуем не раз асаблівай дапамогі. І сёння, калі мы бачым гэтага Пятра, Якуба і Яна, то бачым, што мы таксама павінны не раз узняцца на гэтую гару, каб сапраўды памаліцца да Пана Бога, Каб паразмаўляць з ім, каб набраць сіл для штодзённага змагання. І поэтому, як жа вельмі варта не забывацца маліцца перад асноўнымі рэчамі, перад якімсьці сур'ёзнымі справамі, якія нас чакаюць, каб таксама мець у сваім сэрцы нязломную надзею. Таксама, гледзячы на сённяшнюю Евангелію, каб сапраўды дайсці да гэтай боскай святасці, якую паказвае нам Езус, трэба ўсё ж такі зрабіць доўгую дарогу. Бо, як напісана на пачатак, Езус іх вывеў на высокую гару. Так, на высокую гару цяжка, можна так сказаць, дайсці. Не раз, можа, часамі якаясь маленькая горачка, і ўжо цяжка есці падымацца. Не раз з'яўляюся сведкам, як попросту у вось такая горачка прыгожая, і як людзі сядзяць на остановочцы і чакаюць, пакуль аўтобус не прыйдзе. Раз, ну, пасмяяўся, кажу: «Чаму ж вы на остановку чакаеце, там 200 метраў прайсці?» Кажа: «Ксяндзо, будзеш у нашым веку, таксама аўтобусам прыедзеш». Ну, так гэта ёсць. Так я атрымаў такі адказ. І гэта паказвае, што сапраўды да святасці дарога, яна ўсё ж такі цяжкая. Не раз трэба папросту выракацца самога сябе, не раз патрабуем ахвяры, не раз патрабуем працы над сабою, вернага папросту трымання пры Богу, вернага выканання Божых запаведзяў, жыцця паводле запаведзі любові. Это сапраўды не так лёгка ў жыцці. Але калі мы гэта будзем выконваць, то мы дайдзем да вяршыні гэтай гары, дзе сапраўды спаткаем Пана Бога. Поэтому ніколі не трэба паддавацца ў нашых цяжкасцях, бо мы прыходзім да Езуса, а Ён адорвае нас сваімі ласкамі, дае нам сілы, і поэтому разам з Панам Богам мы ўсё пераможам. Звычайна года завтра. Выконваючы ў свеце святарскую місію Хрыста, у свята Перамянення Пана узнясём да Бога нашыя малітвы за ўсіх людзей. Молімся за Хрыстовы Касцёл, каб ён, абвяшчаючы Божае Слова і удзяляючы святыя сакраменты, перамяняў свет і людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб яго служэнне паказала людзям веліч любові Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, каб у сваім жыцці яна брала прыклад са святых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, у якіх адпраўляецца святая Імша, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы ўсюды і заўсёды былі вернымі сведкамі Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, выслухай нас і ўчыні, каб мы, служачы Табе шчырым сэрцам, маглі заўсёды радавацца Тваёй дапамозе. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер ляпой, назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, ты любоў мая, адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер ляпой, назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, ты любоў моя, адзіная. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру. Прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Божа наш Ойча, асвяці прынесеныя намі дары праз слаўнае перамяненне Твайго Сына і ачысці нас ад бруду грахоў святлом Яго славы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Бо гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён даў бачыць сваю хвалу выбраным сведкам, а Яго цела, падобнае да нашага, засяяла незвычайным бляскам. Такім чынам Ён умацаваў сэрцы вучняў, каб не паддаліся спакусе крыжа, а ўсяму Касцёлу, які з'яўляецца Яго містычным целам, даў надзею, што ўсе Яго верныя дасягнуць хвалы, якою засяе сам Езус, галава Касцёла. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне. Чакаем Твайго прыйсця, Пане. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой нам усім. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варта, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. 25. Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Езу, люблю Цябе ўсёй душой. Ты мне надзея і супакой. Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Хрысце, Табе ў думках імкнуся, на Цябе, Пане, я спадзяюся. Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Езу, Цябе ўсім сэрцам люблю я, іншай любові і не хачу я. Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Свету багаццяў я не жадаю, бо ўсёй душою Бога шукаю. Ты мая радасць, о Езу мой, Ты маё шчасце, о Езу мой. Молімся. Нябесны Ойча, у таямніцы перамянення Ты паказаў нам хвалу Твайго Сына. Учыні, каб эўхарыстычны спажытак, які мы прынялі, дапамог нам стаць да Яго падобнымі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхаіле, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. О Найсвяцейша, Гостыя, глядзі нас да нябесных брам, трывожа сонцы нас варожыя. Крыві. Амэн. Пане Езу, укрыты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце, у першую пятніцу месяца асаблівым чынам клічам да Цябе. Езу ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Пане Езу, перамяні нас, перамяні нашы сем'і, дай, каб усюды жыў Пан Бог. Просім Цябе ў тых інтэнцыях, у якіх была адпраўлена гэта святая Імша, просім Цябе ў інтэнцыі нашай парафіі, у інтэнцыі ўсіх дабрадзеяў і ахвярадаўцаў, просім у інтэнцыі новых святых пакліканняў да службы святарскай і законнай, просім у інтэнцыі абароны ўсіх людзей ад небяспечных хвароб, за ўсіх хворых, за лекараў, за памерлых. Пане Божа, выслухай малітвы, якія мы да Цябе прыносім. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Ваводнай Дзевы Маці, Духам Святым створанае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, са Словам Божым істотна з'яднанае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса бязмежнай велічы. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, святыня Бога. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, сядзіба Найвышэйшага. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, доме Божы і брама неба. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, палымеючае вогнішча міласці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, справядлівасці і любові скарбніца. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дабрыні і любові поўнае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усіх цнотаў глыбіня бяздонная. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усялякай хвалы найдастойнейшае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, валадар і з'яднанне ўсіх сэрцаў. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім уся паўната Боства. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, упадабанне Айца Нябеснага. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, прага адвечных вышыняў. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, цярплівае і вялікай міласэрнасці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашы. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае зневагамі. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае ажно да смерці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дзідай прабітае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрашэнне наша. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне наша. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашы. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых. Змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Езу ціхі і пакорны сэрцам. Учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Молімся. Усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго. На хвалу і ахвяру, якую ён складае Табе за нас, грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. О Езу наймілейшы, Адкупіцелю роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць, і Табе належыць кожны. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуць святы бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнай свабодай, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, Яму хвала і пашана на векі. Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнта Усхваляйма шчыра ўсе, траціць мо старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святлом веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Отцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакрамэнце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Слаўлю Пана. Кожны.